Сумесны проект стартаваў год таму. Першы этап тэарэтычны. Навукоўцы вызначылі 20 гатункаў, якія з'явяцца ў садзе. Галоўны крытэрый – ураджайнасць, устойлівасць да хвароб і марозаў, пажыўныя рэчывы. Усе дрэвы беларускай селекцыі. У рамках сумеснага проекта мяркуецца не толькі вывучэнне біяхімічнага складу пладоў вішні і чарэшні, якія растуць у Беларусі і Сербіі, але і абмен генетычным матэрыялам. Проект называется «Антиоксидантная активность, фенольные соединения в плодах вишни и черешни сербской и белорусской селекции». То есть это международный такой интересный проект. Сначала он прошел тщательный отбор в Государственном комитете по науке и технологиям и финансируется он нашим Республиканским фондом фундаментальных исследований. Усяго ў межах проекту плануецца высадзіць каля 300 дрэў. Да проекту долучыліся выкладчыкі і студэнты, а ацаніць працу змогуць і брастаўчане. Этот сад планируется в том числе не только для целей научных, то есть не только ученые, сотрудники, студенты могут его посетить, но и жители города Бреста, и в том числе гости города Бреста. То есть со временем планируется здесь также установить лавочки прогулочные, дегустационные столы для того, чтобы, скажем так, любой посетитель мог погулять. І калі гэтыя дрэвы заквітнеюць праз некаторы час, то коркавы вяз ужо змяніў сваё ўбранне. Падзея неардынарная. Гэты від квітнее раз у некалькі дзесяцігоддзяў. І дрэва для абласнога цэнтра знакавае. Па адной з легенд, менавіта ад яго пайшла назва горада, бо гэты від яшчэ называюць бярозд. Но особенность – это редкий вид, и он дополняет нашу природу, экологию Беларуси, показываю, что в нашей стране есть такие аборигенные виды. В связи с мелиорацией, которая производилась, этот вид начал исчезать, и он более встречается как бы не деревом, а кустарником. Прогуляться по аллеям існуючага сада уже зараз запрашаюць гаражан. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».